Дзень добры, шановнае панства! Колішняе мястэчка, а сёння ўжо горад Маларыта. Цэнтр Маларыцкага раёна Брэсцкай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Ну дык што, заглянем у Маларыту. Наперад! Людзі, паважанае панства, вось тут, дзе горад Маларыта, пасяліліся вельмі даўно. А тут жа вось у 1965 годзе быў знойдзены крэмневы кінжал. Вось, і навукоўцы сказалі, што гэты кінжал з пахаванняў, значыцца, культуры шнуравой керамікі Палесся. А гэта, паважанае панства, 1800-е, 1500-е гады да нашай эры. А знайшлі той крамнёвы кінжал, паважанае панства, вось тут, на беразе гэтай рэчкі. Рэчка гэта завецца Рыта. А ад назовы рэчкі Рыта, значыць, і з'явілася назова паселішча Маларыта. Ёсць яшчэ па рэчцы тут і Вялікая Рыта. Я вам хочу сказаць, што гэтыя назовы да дзяўчынкі з імям Рыта не мае аніякага дачынення. І навукоўцы кажуць, што назова Рыта, мусіць, пайшла ад слова «рыць». У нашай беларускай старажытнай мове ёсць такое слово «рытавіна». Рытавіна – гэта узрытае месца. А ёсць яшчэ ў нашай беларускай мове такое слово «рытнік». Колісь не казалі там чалавек, што капае, казалі «рытнік». Рытнік – гэта той, хто рые, хто капае. Вось, ну і магчыма, што гэту рэчку і вырыў рытнік. Вось там мы назвалі гэту рэчку «вырытая Рыта». Мясцовыя краязнаўцы, паважанае панства, яны вось да назовы Рыта падыходзяць зусім па-іншаму. Яны кажуць, што калі было вялікае перасяленне людзей, людзі вось з Індыі ішлі сюды, то сюды прыйшло вось адно племя інда-іранскае, тут пасялілася, і пад назовай Рыта яно разумела касмічны парадак бога Вішну. О, а чаму не? Можа быць і так, паважанае панства, Бог я ведае. Было ўсё гэта вельмі даўно. І я вам скажу, што даўно калісьці гэтая рэчка была глыбейшая і шырэйшая. Пакуль не правялі меліярацыю. А калі правялі меліярацыю, то вось яна стала такой невялічкай канаўкай. А калісьці па гэтай рэчцы Рыта сплаўлялі лес з Валыні і аж да Бярэсця.
Маларыце, відаць, вось жывуць вельмі добрыя людзі, якія любяць больш за ўсё гэта маленькіх кацянятак. Вось я нідзе не бачу такіх надпісаў, вось пра сабачак, козачак, там сабачка, я тебе кахаю, козачка моя каханая, а вось кацёнак, я тебе люблю, тут такія надпісы ёсць. Вось гэты раённы цэнтр Маларыта, значыцца, у летапісы патрапіў у сярэдзіне 16-го стагоддзя. Правда, крыжачку пад іншай назовай. Не Маларыта, а Рыта Малая. Вось, і патрапіла гэтая малая Рыта ў летапісы вось як. Па загаду гаспадара яго міласці вялікага князя Жыгімонта Аўгуста Васіль Тышкевіч разам з Войцахам Ленартовічам рабілі попіс межаў і шкод паміж намі, Вялікім княствам літоўскім, і палякамі, каронай польскай. Вось тады сяло Рыта Малая і, значыцца, патрапіла ў летапісы Вялікага княства літоўскага. У 1566 годзе ў брэсцкім старостве была праведзена рэвізія, згодна якой вось гэтае сяло Рыта Малая уваходзіла ў ляхавіцкае войтаўства Палескай воласці. І тут налічвалася тады 36 двароў, а на рэчцы Рыта тады стаяў вадзяны млын. Ну і Рыта Малая, гэтае сяло, было каралеўскай уласнасцю. Ну а пазней вось гэта каралеўскае сяло Рыта Малая у летапісы патрапіла ў 1668 годзе. І на той час тут было 38 валок зямлі. 8 валок зямлі з гэтых, значыцца, належала ашмянскаму старасці Александру Слізню, а 2 валокі зямлі тут належала уніяцкай царкве. Першыя звесткі пра уніяцкую царкву маларыцкую адносяцца да 1668 года. Вось, пажанае панства. І на той час, я вам скажу, тут на Маларытчыне ускрозь былі уніяцкія храмы. Вось тут у Маларыце была царква, значыцца, святога Мікалая. І вось у гэтай царкве святога Мікалая Маларыцкай вельмі доўгі час захоўваўся рэдкі багародзіцкі помнік 15-го стагоддзя. Тут, паважанае панства, у Маларыцкай царкве знаходзіўся старажытны абраз расчулення Елеуса, значыцца, грэка-візантыйскага майстра Нікаласа Ламбудзіса. Вось, і абраз гэты быў у настолькі добрым стане, што ніхто нават падумаць не мог, што гэта 15-е стагоддзя. Але вось у 1981 годзе сюды ў Маларыту прыехалі з Мінска з Акадэміі навук і распазналі гэты вось грэка-візантыйскі твор мастацтва і забралі яго ў Мінск. І гэты абраз вось з Маларыты знаходзіўся ў Мінску у музеі старажытна-беларускай культуры пры Акадэміі навук. Але на сёння, на вялікі жаль, мы яго пабачыць не можам, таму што ў 1999 годзе ён з гэтага музея Акадэміі навук бясследна кудысьці знік. І па сённяшні дзень, дзе ён знаходзіцца, невядома. Лепш бы той абраз знаходзіўся тут, у Маларыце. Славілася Маларыта калісьці і сваім уласным іканапісам. Тут вось у сярэдзіне 17 стагоддзя жыў майстра, які пісаў абразы для уніяцкіх храмаў. На жаль, вось імя яго невядома, невядома нічого і пра лёс ягоны. Вось у гісторыі беларускага іканапісу ён пазначаны проста як маларыцкі майстра. Ну, і я вам скажу, што да сённяшняга дня захавалася толькі 3 ягоныя абразы. 2 з іх сёння знаходзяцца ў Мінскім мастацкім музеі. Ну, а куды падзеліся астатнія? Ну, знаўцы кажуць, што вельмі шмат абразоў беларускіх майстроў знаходзіцца ў Еўропе і Расіі зусім пад іншымі імёнамі.
Калі уніяцкія храмы былі перададзены праваслаўным, то ў іх пачалі перабудоўваць іканастасы. Вось, і тады было знішчана вельмі шмат менавіта такого беларуска-сакральнага жывапісу. А тут уніяцкую царкву у Маларыце на праваслаўную пачалі перабудоўваць пасля паўстання ў 1864 годзе. Ну а ў 1899 годзе тая царква вельмі моцна пацярпела ад пажару. У 1907 годзе мясцовыя жыхары сабралі грошы і вось на свае ўласныя грошы збудавалі тут вось гэтую праваслаўную царкву і асвяцілі ў 1908 годзе, як і папярэднюю, у гонар святога Мікалая. І вось гэтая царква перажыла 2 сусветныя вайны, рэвалюцыю. Яна пражыла і пасляваеннае ліхалецце. Як атэісты не стараліся, яны не змаглі вось адабраць храм у людзей. І сёння вось пры царкве святога Мікалая дзейнічае брацтва у імя святога Мікалая, а таксама сястрынства у гонар абраза Маці Божай усіх смуткуючых радасць. Асабліва вось уніяцкія храмы перабудовалі пад праваслаўныя пасля паўстання Кастуся Каліноўскага, пасля паўстання 1863 года. І гэтае паўстанне закранула і Маларытчыну. Дакладна вядома, што вось сюды, у Маларыту, прывозілі паўстанцкую газету «Мужыцкая праўда». І адсюль яе ўжо адпраўлялі на Валынь паўстанцы. Ну і тут, на Маларытчыне, дзейнічаў у лясах паўстанцкі атрад Яна Ваньковіча. Ян Ванькович со сваім атрадам ездзіў па Маларытчыне і па вёсках зачытываў маніфест паўстанцаў. Ну і зусім магчыма, што ён быў і тут, вось у Маларыце, і тут ён зачытаў паўстанскі маніфест. А пазней вось атрад Яна Ваньковіча зліўся з атрадам Рамуальда Траўгута, але вось пад мястэчкам Калоднае падчас бою яны пацярпелі паразу. І пры адступленні атрад Траўгута, вось ён тут яшчэ у Маларыцкім раёне каля вёскі Макраны патрапіў у засаду. І падчас бою тады загінула 5 паўстанцаў і 4 патрапіла ў палон. У 1860-е гады сяло Маларыта было ў складзе маёнтка Збураш, уладанні Нефідовіча. І ў Маларыце налічвалася 540 крывіцкіх душ,
261 мужчына і 279 жанчын. У 1886 годзе сяло Маларыта становіцца цэнтрам воласці, і тут пражывала тады 749 жыхароў. Была чыгуначная станцыя, 3 лаўкі, піцейны дом, а ў 1897 годзе ў Маларыце пражывала ўжо 1275 жыхароў. Вучылішча маларыцкае наведвала 60 дзетак, дзейнічала тут 2 лесапільні, шпалапрапітны завод, цагельня і вятрак. Под конец 19 стагоддзя вось тут у Маларыце праводзілі аж 3 кірмашы на год. Гэта значыцца у сакавіку, ліпені і снежні. Ну і гандаль тут у Маларыце ў сваіх руках трымалі, канешне, габрэі. Ну тут была вось лаўка такая, кажуць, тытунёвая Геня Беркавай. Геня Беркава гандлявала вось нюхальным табаком з Беластоку, махоркай з Крэменчуга і папіросамі з Петербургу. А яе сяброўка Хая Бігман та атрымала лаўку, дзе гандлявала рознымі дробязямі, там голкамі, запалкамі, хлебам, соллю, газай, ну і іншымі рэчамі. З 1921 года Маларыта ўвайшла ў склад Польшчы. І ў тым жа 1921 годзе Маларыта атрымала статус мястэчка. Ну, але гэтае мястэчка мала чым адрознівалася ад вёскі. Хаты тут амаль усе былі драўляныя, крытыя саломай, вуліцы былі не брукаваныя. І на той час тут у Маларыце пражывала 1791 жыхар. З іх 939 праваслаўных, 753 іудзеі, 98 каталікоў і 1 евангеліст. Вось музея свайго ў Маларыце не мае, але тут затое ёсць свой дом творчасці. І ў гэтым доме творчасці сабралі адзенне маларыцкага строю. І вось у гэтым маларыцкім строі ёсць такія дэталі, якіх няма ні ў адным строі Беларусі. І пра гэты строй маларыцкі нам вось зараз распавядзе загадчыца гэтага дома творчасці Валентина Миколаевна Струнец. Костюм маларыцкого строя отличается от других строев в Беларуси тем, что у нас очень богатый орнамент, очень богатая цветовая гамма. Если вы обратите внимание, юбка заткана снизу доверху. Вот все в этих ромбиках, геометрических фигурах. И еще отличие маларыцкого строя тем, что у нас на Маларытчине носились юбки, сотканные из шерсти. Юбка называется бурка. Такой юбки нету во всей республике. Еще в 50-е годы наша маларыцкая земля полностью была
была украшена женщинами, одетыми в костюмы малоритского строя. У 1930-х годах тут, у Маларыце, дзейнічаў падпольны райком камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. І тут яны, значыцца, распаўсюджвалі літаратуру розную, а таксама сярод мясцовага насельніцтва распаўсюджвалі лістоўкі. І некаторыя вось лістоўкі былі ў іх напісаны у вершаванай форме па-беларуску. У адной з іх такі вось быў тэкст, што «Чаго дачакаўся наш бедны народ? Дачакаліся мы мукі, будуць помніць нашы ўнукі. Пан ні кроку пешшу не ходзіць, усюды ён едзе на самаходзе, едзе, разваліўся, нашай крыві ён напіўся. Няўжо ж паратунку няма? Цяжка на сэрцы, настала бяда. Ёсць паратунак, трэба прызнацца, і ў нашу партыю запісацца». І людзі тут записываліся ў партыю, арганізоўвалі тут дэманстрацыі, якія разганяла польская паліцыя. На чыгуначным вакзале тут вывешвалі лозунгі, значыцца, такія: «Няхай жыве аб'яднаная ўсходняя і заходняя Беларусь». Ну, я скажу, што супраць палякаў тут на Маларытчыне выступалі даволі так моцна. Палякі ж вось выдалі закон такі, што не прадаваць тут зямлю, а тым, хто варожа настроены супраць польскай культуры. Ну, яны казалі, што Палессе павінна быць польскім, не гледзячы на, значыцца, мясцовую гаворку і на мясцовае веравызнанне. Ну, і я вам скажу, што палякі казалі так, што нават бачная несправядлівасць павінна саступіць перад вялікім інтарэсам польскага духу. Ну і калі вось дядька беларус, які быў настроены супраць паланізацыі, ішоў купляць зямлю і яму яе не прадавалі, то ён, конечно, пасылаў праклёны ім, значыцца, такія свае вясковыя, што эх, як вы уеліся ўжо, каб жа ды праз вашыя рэбры ўжо козы траву скублі. Але калі 1939 годзе сюды вось увайшлі бальшавікі, то яны амаль усіх тых, хто змагаўся тут супраць палякаў, значыцца, арыштавалі і разам з сем'ямі, як польскіх шпіёнаў, адправілі каго ў Сібір, а каго ў Казахстан. Вось так, планавалі яны тут дачакацца аб'яднання ўсходняй і заходняй Беларусі, зажыць пры саветах добра і шчасліва, але планы іх не збыліся. Планы, конечно, паважанае панство, гэта такая штука, я вам скажу. Но не дарма, кажуць, хочаш насмяшыць Бога, раскажы яму пра свае планы. Ну і вось в адной вёсцы мне расказалі вельмі такую цікавую гісторыю пра гэтыя планы. Кажуць, жыў у іх у вёсцы адзін такі хлапец. Хлапец, кажу, разумны, разумняка хлопец быў, от і до. Ну, разумны быў, капейка вадзілася ў хлопца. Але вось бяда ў яго быў вельмі страшненькі, вельмі непрыгожан такі быў. Ну і ў іх у вёсцы, кажу, жыла дзяўчына. Адна дзяўчына была такая прыгожая, такая прыгажуня, вачэй не 200. Але якая прыгожая, такая была і дурная, такая дураватая была, што на яе прыгажосць ніхто ўжо і не глядзеў за яе дурноты гэтай. Ну і гэты хлапец планаваў так, што думае, я вось разумны,
непрыгожы, а жанюсь на ёй, і ў нас дзеткі народзяцца ўсе такія разумныя, як я, і такія прыгожыя, як яна, і будзе радасць мне такая вось. Ну і пажаніліся яны. Пажаніліся яны, і нарадзілася ў іх дзетак 7 ці то 8, кажуць. І нарадзіліся дзеткі, кажуць, усе як адне. Такія страшненькія, як ён, і такія дураватыя, як яна. От вам і спланаваў. Але куды дзенешся? Жывеш ты і плануеш. Без гэтага нікуды, паважаныя. Зараз лета, паважанае панства, час адпачынкаў, і планаў у вас на гэтае лета, думаю, вельмі шмат. І дай Бог, каб гэтыя ўсе вашыя планы здзейсніліся. Поспехаў вам! Всього самага найлепшага. Да пабачэння!